2 сакавіка 2018 года сышоў з жыцця вядомы беларускі археолог, доктар гістарычных навук, прафесор Георгій Васильевич Штыхаў. Значная частка навуковай спадчыны Георгія Васильевича звязана з Полацкам, а менавіта з вывучэннем гісторыі ўзнікнення горада, яго сацыяльна-тапаграфічнай структуры, характарыстыкі заняткаў гарадоў, жыхароў горада ў 9-13 стагоддзі. У накірунку археалагічнага вывучэння Полацка Георгій Васильевич працягнуў справу сваіх папярэднікаў археолагаў, такіх як Ляўданскі, праводзіў раскопкі ў Полацку ў 1928 годзе, Каргер 1957-58 гады, Побаль 1959 год, Митрофанов 1959-60 гады, Тарасенко 1961-62 гады. Менавіта Штыхаў ва ўсей паўнаце ўпершыню увёл навуковае абарачэнне вынікі палявых даследаванняў 1950-60 гадоў Митрофанова і Тарасенкі ў Полацку. Пры гэтым сам Георгій Васильевич прымаў непасрэдны ўдзел у правядзенні палявых даследаванняў пад кіраўніцтвам пазначаных асоб. Асноўная колькасць археалагічных даных з Полацка на той час была атрымана падчас раскопак усходняй часткі верхняга замка. Гэтыя даныя дазволілі скласці ўяўленне аб забудове Полацка і характары заняткаў насельніцтва, узроўні і прадстаўнічасці рамёстваў і матэрыяльнай культуры палачан, датаванне рэчавых комплексаў і іншыя. Сістэматызаваць, абагульніць і прадставіць гэтыя даныя давялося менавіта Георгію Васильевичу Штыхаву. Аднак шэраг праблем сацыяльна-тапаграфічнага развіцця горада заставаліся нераскрытымі і патрабавалі правядзення палявых даследаванняў. Адна з іх – гэта развіццё Полацка на раннім этапе існавання ў 9-10 стагоддзях. Самастойныя палявыя археалагічныя даследаванні ў Полацку Георгій Васильевич пачаў праводзіць з 1960 года. Асноўная частка яго ўласных палявых даследаванняў прыходзіцца на перыяд з 1961 па 1964 гады і з 1967 па 1968 гады. У 1960-67 годах Георгий Васильевич проводит раскопки на Полацкім гарадзішчы. Вынікі гэтых раскопак адлюстраваны ў раздзеле «Полацкае гарадзішча і селішча» 9-10 стагоддзя в яго монографии «Древний Полацк» и представляют наивеликшую цікавасць з пункту гледжання раскрыцця феномена становлення пачатковага Полацка. Не менш цікавым і іншыя палявыя даследаванні Георгія Васильевича ў Полацку. У 1961 году неподалеку от устья Полоты Штыхавым было раскопано 36 метров культурного пласта, выявлен могутный культурный слой, порядка 2 метров. У 1962 году был проведен археологичный нагляд за прокладанием траншей под закладку сада на территории центральной и паўднёвый участок Нижнего замка. У тым же году был доследован котлован на месте будаўніцтва дзіцячага садка, сегодня он размешчаны по улице Франциска Скарыны. У 1962 году Штыхаў даследовал таксама культурный пласт под цаглянай грабніцай неподалеку от так званого храма на Рове. Позднее было высветлено, что эта церква называлась церква Рождества Христова в Средневечье. У 1963 году проводился археалагічны нагляд за прокладанием 2 будаўнічых траншей. Одна из траншей пересекала культурный пласт вздолж правого берега Двины, от верхнего замка на усход до моста праз Двину, то есть фактично праз весь город. Другая прокладалась от былого кадетского корпуса до проспекта Франциска Скарыны. На верхнем замку Штыхавым было зроблено некалькі самастойных шурфоў. У тым же 1963 году у выніку шурфоўкі была подтверждена отсутность великого культурного пласта на территории верхнего замка поза межами его усходней части. На усходней части острова на березе Двины был закладен шурф. У 1964 году были закладены шурфы у центральной части Нижнего замка, зроблены археалагічны нагляд за прокладанием будаўнічай траншеи по улице Коммунистичной, каля водонапорной вежи, проведены раскопки на правом березе Полоты в районе Червоного моста. Тут, побач з шурфами 1962 года, был разбит раскоп, у якім адкрыты культурное напластывание 11-13 стагоддзяў. Были атрыманы доказы, что эта частка города у выгіне правого берега Полоты уваходзіла у межы старажытнай пасадскай тэрыторыі. У 1968 году проводился археалагічны нагляд за прокладанием траншеи и теплотрассы у районе улицы Энгельса, центральной часткой Великого посада. У конце 70-х годов Георгий Васильевич протягнул полевое доследование Полацка. У 1979-80-х годах Георгий Васильевич провел великие по площади, напевно, самые значные его по площади раскопки и науковой значности
па выніках раскопкі старажытнага паселішча каля Чырвонага моста і ў Запалоце. Так, у 1979 годзе ім было ўскрыта 140 метраў квадратных, у 1980 136 квадратных метраў. Знойдзены пласт з лепной керамікай і рэчамі, датаванымі Штыхавым 8-10 стагоддзямі. Пацверджана думка, што Запалоцкі пасад пачаў засяляцца з канца 10 стагоддзя. У Запалоце ў 1980 годзе былі праведзены раскопкі на перакрыжаванні вуліц Краснова і Михайлаўскага завулка. Раскоп 148 квадратных метраў. Тут констатована наявность сучасных перакопаў. На перакрыжаванні вуліц Краснова і Якуба Коласа быў закладзены раскоп 2, 104 квадратных метраў, пры глубіні пласта каля метра. Такім чынам, асноўныя археалагічныя даследаванні Георгія Васильевича Штыхова ў Полацку прыпадаюць на 3 перыяды: 61 по 64, 67 по 68 і 79 по 80 гады. Во всей полноте проблем археалагічного вывучэння Георгий Васильевич отдавал перавагу пачатковому этапу становлення Полацка ў 9-10 стагоддзях і развіцця горада ў часы яго росквіту як цэнтра гістарычнай полацкай землі 11-13 стагоддзі. У далейшым эстафету даследаванняў Полацка ў дадзеным накірунку працягнулі вучні Георгія Васильевича Сергей Васильевич Тарасаў і аўтар дадзеных радкоў. Навуковая спадчына Георгія Васильевича Штыхова. Систематизация назапашенного у 1920-60-х годы археологического материалу представлена Георгием Васильевичем Пешей у историографии фундаментальной працы по истории Полоцка, Древний Полоцк, 1975 год. Было вызначено, что на старожитным дзяцінцам Полоцка з'являлася гарадзішча 9 стагоддзя. На правом березе Палаты, каля гарадзішча, было размешчана селішча Перадграддзе плошчай 0,25 гектара. Верхні замак пачаў засяляцца напрыканцы 10 стагоддзя. У той жа час адбывалася станаўленне пасадскай структуры Полацка. Утварыліся два пасады, Запалоцкі і Вялікі. На думку даследчыка, у першай палове 11 стагоддзя верхні замак становіцца адміністрацыйным цэнтрам горада. Штыхавым праведзены аналіз развіцця рамёстваў і гандлёвых сувязяў насельніцтва старажытнага Полацка. Георгий Васильевич адзначаў, што Полацкі пасад быў па меншай меры ў 3 месцах. Прычым галоўная яго частка, вялікі пасад, займала прастору паміж Палатой і заходняй звіной. У тым ліку ўключала тэрыторыю ніжняга замка. Штыхаў выказаў меркаванне аб канчанскай структуры Полацка ў 11-13 стагоддзях. Агульны памер гарадской тэрыторыі, на думку даследчыка, складанілі не менш за 80 гектараў, насельніцтва каля 8000 чалавек. Такім чынам, падчас даследаванняў Георгія Васильевича Штыхава ў Полацку былі пазначаны наступныя палажэнні. Старажытнае полацкае гарадзішча з'яўлялася пачатковым ядром Полацка, 9-10 стагоддзя. Да яго прымыкала невялікае селішча Перадградзе. А верхні замак, паводле канцэпцыі пераноса гарадоў, стаў адміністрацыйным цэнтрам горада ў 11 стагоддзі. Ніжні замак утварыўся падчас дзейнасці страйцоў Івана IV. У яго аснову маглі быць часткова ўключаны валы больш старажытнага плакольнага горада. Полацк меў пасадскую структуру на манер новагародскіх канцоў. Некаторыя з пазначаных палажэнняў былі удакладнены падчас археалагічных даследаванняў вучняў Георгія Васильевича Штыхова. Напрыклад, характар пасадскай структуры Полацка. Паводле сучасных даследаванняў мы ведаем, што мінімум у 2 разы больш пасады, чым меркавалася падчас даследаванняў Штыхова. Але і на той час 80 гектараў, якія адводзіліся Полацку, ставілі яго по развіццю тэрыторыі ў адзін рад з такімі гарадамі, як Новгород і Киев. Георгий Васильевич, тым не менш, нязменным застаўся акрэслены Георгіем Васильевичем статус Полацка як буйнейшага эканамічнага, культурнага і гандлёвага цэнтра на тэрыторыі Беларусі. Полацк і полацкая земля садзейнічалі фарміраванню гаспадарчай і культурнай агульнасці на тэрыторыі Беларусі і прадвызначылі фарміраванне беларускай народнасці. Гэтая выснова была адлюстравана ў яго кнізе «Старажытны Полацк». Выснову. Падводзячы вынік, хацелася б успомніць яшчэ адну спадчыну Георгія Васильевича, агучаную ім у сцверджанні: у Полацку павінен быць свой археолог. С такими словами Георгий Васильевич не раз звяртаўся до сваіх калег па Інстытуту гісторыі Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Гэтыя ж словы чулі студэнты Полацкага дзяржаўнага універсітэта падчас сустрэч з Георгіем Васильевичем у Полацку. С 1997 года в университете
При навуковому кансультуванні Георгія Васильовича Штихова був розпрацьований спецкурс для студентів спеціальності історії під назвою «Історія Полоцка по матеріалах археологічних досліджень». У різні часи цей спецкурс читали археолог, кандидат історичних наук, доцент Сергій Васильович Тарасов, науковий супрацовник Національного Полоцького історико-культурного музея-заповідника Наталія Геннадіївна Лугіна і автор дадених радков. Кринічная база спецкурса постоянно пополняется, поскольку новые раскопки представляют вельми цікавые и часом нешикарные знаходки и открытия. У 2000 году при патронаже Георгия Васильевича Штихова и непосредственной підтримці Сергія Васильевича Тарасова у Полоцку розпочала діяльність штогодова археологічна експедиція Полоцького державного університету. З того часу кожен студент-історик у той чи іншій ступені прийняв уділ у її роботі. Сьогодні справу Георгія Васильовича Штихова у Полоцку протягують були студенти спеціальності історія Полоцького державного університету, тепер професійні археологи, кандидат історичних наук, доцент Ігор Владимирович Мугалінський, магістр історичних наук, аспіранти і випускники аспірантури Олексій Леонідович Коц, Олександр Олександрович Соловйов і Віктор Владимирович Равко. Полоцький державний університет разом з Національним Полоцьким історико-культурним музеєм-заповідником стали тривалими пляцовками для археологічного вивчення історичної спадщини старожитного Полоцка. Дякую за увагу.